Вітаю, шановныя сябры. Сёння ў нас будзе такая фактычна новая рубрика «Адказы на пытанні». Я ўжо абяцаў пэўны час таму, што мы трошкі пагаворым пра тыя тэмы, якія задаюцца ў каментарах. Але на пачатку, канешне, я хацеў бы падзякаваць усім за падзякі, за каментары, за вашы думкі. Хацеў бы выказаць вялікую падзяку тым, хто цікавіцца тымі тэмамі, якія мне цікавыя і якія блізкія для мяне асабіста і як гісторыка, і як чалавека. І хочу сказаць, што для мяне вельмі важна вось гэта ваша рэакцыя. Так што дзякуй вялікі, і сёння мы пагаворым пра такія агульныя пытанні. Некалькі гадоў ужо ёсць знаёмства з гісторыяй Беларусі, некалькі гадоў мы агучваем самыя розныя тэмы. Часам яны маюць такі агульны характар агульнабеларускай гісторыі, часам маюць характар прыватнай нейкай тэмы ці прысвечаны некаму літаратурнаму твору на гістарычную тэматыку. І гэта, канешне, выклікае пэўныя пытанні, гэта выклікае пэўныя думкі, разважанні, што, безумоўна, вельмі важна. На пачатку хочу адзначыць, што у нас ёсць спосаб выкладання, які не прадугледжвае, што мы закранаем там большасць пытанняў. То бок у нас няма там стандартнага лекцыйнага курсу, які там па гісторыя там беларускай гістарычнай прозы, напрыклад, ці гісторыя там беларускай эканомікі. Потому што часам задаюцца пытанні, вось чаму вы пусцілі эканамічныя там чыннікі, ці чаму вы перабольшваеце там канфесійныя чыннікі. Гэта, канешне, вельмі такія важныя і істотныя рэчы, але я кажу пра тыя рэчы, якія мне здаюцца найбольш важнымі для вызначэння той ці іншай тэмы. І ў гэтым сэнсе, безумоўна, ахапіць усе спектры, якія там закранаюць цэлыя сферы жыцця грамадства, яно не ўяўляецца магчымым. Гэта з аднаго боку. Гэта я так у якасці самаапраўдання. А з іншага боку, канешне, вельмі важна, калі вы закранаеце тэмы, кажаце, напрыклад, што ёсць у працэсе ўтварэння Вялікае княства Літоўскага і чыннік эканомікі. Канешне, безумоўна, ён ёсць і ён важны. Калі мы кажам, там, напрыклад, пра нейкія рэчы суадносінаў там хрысціянства і паганства, калі казаць пра тэму Яна Хрысціцеля ці там псеўдоніма Янкі Купалы. Безумоўна, гэта тэма важная. У тых выпусках, якія былі прысвечаныя вышэй згаданым тэмам, я гэту тэму, можа быць, не развіў так, як належала, не паглыбіўся ў гэту тэму. І таму, безумоўна, для мяне вельмі важна сувязь з вами, ваша рэакцыя і вашыя пытанні. Сёння мы пагаворым трошкі на такія агульныя тэмы. Я не буду казаць пра канкрэтныя пытанні. Спадзяюся, што гэта рубрика не будзе такой аднаразовай, але мы будзем да яе вяртацца яшчэ не раз. Таму сёння мы пагаворым пра агульную такую тэматыку. І першае пытанне, якое такое агульнае, но часам задаецца, і нават я скажу, часта задаецца, гэта пытанне, што гісторыя Беларусі, яна складаецца з тых эпохаў, калі беларусы былі ў складзе нейкіх іншых дзяржаваў, што беларусы пастаянна былі пад кімсьці, што няма гэтай уласна беларускай гісторыі. Ці, прынамсі, мы яе не бачым, не адчуваем. І гэта пытанне гучыць часам і ў грамадстве, і на такім побытавым узроўні. І таксама мы на гэта пытанне з вами разважалі, і я хачу яшчэ раз да яго вярнуцца, бо яно сутнасна важнае. Якая ж ёсць суб'ектнасць беларускай гісторыі? Ці беларусы ёсць суб'ектамі гісторыі, народ, які мае гістарычнае такое вымярэнне, які творыць гісторыю, ці беларусы гэта аб'ект гісторыі, які, кажучы, так скажам, народным сленгам заўсёды быў пад кімсьці, заўсёды там уваходзіў у склад нейкіх дзяржаваў, і думкі беларусаў ніхто ніколі не пытаўся. Такое першае пытанне, нават я бы сказаў, такую дылему, якую ставяць перад гісторыкам. Чытач, слухач ці
просто суразмоўца. І тут я маю сказаць некалькі вельмі важных з майго гледзяшча момантаў. Ну, па-першае, што мы маем на ўвазе, калі мы кажам, што беларусы яны пастаянна былі ў складзе нейкіх іншых дзяржаваў. Ну, хутчэй за ўсё маецца на ўвазе гэта тое, што дзяржавы, якія гістарычна існавалі на тэрыторыі Беларусі, яны ў сваёй назве не мелі прыметніка беларускі. Ну, это ўжо столькі з 20 стагоддзя, там з Беларускай Народнай Рэспублікі вось ужо з'явілася першая беларуская дзяржава. Ну і так выглядае на першы погляд, а да гэтага часу ўся тысячагадовая гісторыя, нават больш, чым тысячагадовая гісторыя, яна была просто такой вось. Дзесьці там беларусы яны і былі, але ніколі не мелі сваёй суб'ектнасці. Але трэба сказаць, што ёсць пытанне дзяржаўнасці, дзяржаўнай прыналежнасці, ёсць пытанне анамастыкі, ну, скажем так, гэта назвы дзяржавы і назвы народа, і ёсць пытанне ўвогуле народнай ці нацыянальнай гісторыі. Ну, калі мы звернемся да гісторыі такого народу, як габрэі, напрыклад, яны на працягу доўгіх стагоддзяў, тысячагоддзяў нават яны не мелі сваёй дзяржаўнасці, але вось у падручніках па гісторыі, канешне, яны выступалі і выступаюць як суб'ект гісторыі, таму што такі народ існаваў, існуе і будзе існаваць, і гэта нікім не аспрэчваецца. Мы можам сказаць таксама і пра беларускі народ. Беларускі народ, які склаўся гістарычна, ён існаваў, існуе і будзе існаваць. І гэта таксама вельмі важны момант. Наконт дзяржаўнай суб'ектнасці. Першыя такія ўзгадкі пра дзяржаўнасць на тэрыторыі Беларусі, як мы ведаем, это адносяцца да 9-10 стагоддзяў, калі узгадваецца Полацк, полацкая зямля, і што самае важны момант, гэта узгадваецца полацкая дынастыя. Яшчэ у слове аб палку Ігоровым гэта узгадваецца унукі Рагвалодава ці Рагвалодавічы. І тут мы, калі звярнуцца да гістарычнага кантэксту, калі звярнуцца да тых катэгорыяў, якія ў той час функцыянавалі, што ў нас была ўласная дынастыя. Далёка не ўсе княствы мелі ўласную сваю дынастыю, прадстаўнікі якой мелі канкрэтную сувязь з тым грамадствам, якім яны кіравалі. То бок была ўласная дынастыя, уласная веча, веча-сход дарослых мужчынаў, гараджанаў, якія прызнавалі гэту дынастыю і толькі гэту дынастыю прызнавалі. І такім чынам мы можам сказаць безумоўна, што ў перыяд полацкага княства усе дзяржаўныя рашэнні, якія тычыліся Беларусі, прымаліся на тэрыторыі Беларусі. Ну, калі казаць пра Беларусь у сучасных межах. Таму мы з поўным правам можам казаць пра гэта як пра першую беларускую дзяржаву. Безумоўна, тады такой назвы не было, што это беларуская дзяржава. Але якая гэта тады дзяржава? Мы павінны разумець, што там быў прыметнік такі ці назоўнік, як Русь ці Крывічы, было племя. Таксама іншыя плямёны жылі, але гэта не былі катэгорыі нацыянальныя. Калі казаць пра нацыянальныя катэгорыі, якія сфармаваліся пазней, то, безумоўна, мы можам сказаць, што беларуская дзяржава, іншыя дзяржавы, прынамсі на полацкае княства, яны не прэтэндуюць, а іншыя нацыянальныя дзяржавы, якія існуюць сёння. Таму, безумоўна, полацкае княства – гэта ўжо пачатак. Мы пачаліся як суб'ектная дзяржава, як народ, які творыць сваю гісторыю. Пра гісторыю Вялікага княства Літоўскага мы таксама казалі, пра тое, што, безумоўна, гэта была такая балта-славянская дзяржава, славяна-балцкая дзяржава, беларуска-літоўская, літоўска-беларуская. Гэта казалі гісторыкі і 19 стагоддзя, 20 стагоддзя, калі казаць пра поўную назву Вялікага княства Літоўскае, рускае і жамойцкае. Што, безумоўна, і літоўская, і руская маюць непасрэднае дачыненне да нашай тэрыторыі. Тут пра гэта было ў нас нават некалькі выпускаў, таму я накіроўваю вас да гэтых тэмаў. І што вельмі важны момант сказаць, што калі мы кажам пра рускую частку, ці былі пытанні пра Біблію з Карыны. Чаму Біблія з Карыны – гэта Біблія руская? Таму што руская – гэта значыць, што яна на афіцыйнай мове Вялікага княства Літоўскага. Афіцыйная мова Вялікага княства Літоўскага – это была беларуская, ці іншымі словамі, у іншай тэрміналогіі старабеларуская.
Біблія з Карыны, яна Біблія руска, таму што яна на мове, якой карыстаўся тады народ Беларусі. Напрыклад, таксама на Скарыну, ну, фактычна на сённяшні момант ніхто іншы не прэтэндуе. Усе прызнаюць, што вось гэта мова беларуская, там беларусізмы, якія выдатна карэлююцца з нашай сучаснай беларускай мовай. Ну і таксама мова Вялікае княства Літоўскае з 1588 году мае назву руская. У маскоўскай дзяржаве, напрыклад, называлі эту мову беларускім пісьмом ці мовай літоўскай. Ну, мова літоўская, безумоўна, гэта мова славянская, яна не балтская, значыць, ну якая мова літоўская? Ці мова літоўская, ці беларускае пісьмо, ўсё адно мы прыходзім, урэшце рэшт, шляхам нескладаных такіх разважанняў да того, што гэта мова ёсць беларуская. Беларуская мова, яна была адзінай афіцыйнай мовай у Вялікім княстве Літоўскім аж да 1696 году. А Вялікае княства Літоўскае ўтварылася ў сярэдзіне 13 стагоддзя. То мы можам казаць, што ну, вось, больш там, чым 400 год, 450 гадоў гэта была мова афіцыйна Вялікім княстве Літоўскім. Нават пасля Люблінскай уніі даволі такі доўгі час, там 100-130 гадоў была афіцыйнай мовай. Таму ну, тут мы прыходзім да высновы, конечно, што Вялікае княства Літоўскае таксама мае непасрэднае дачыненне да беларускай дзяржаўнасці. І Вялікае княства Літоўскае заўсёды захоўвала сваю суб'ектнасць у складзе Рэчы Паспалітай. Рэч Паспалітая, яна поўная назва Рэч Паспалітай абодвух народаў. Два народы, гэта карона польская, Вялікае княства Літоўскае. Тут, дарэчы, таксама будзе прыгадаць пытанне пра Грунвальдскую бітву, і вы задавалі пытанні, якія былі суадносіны у войску Вялікае княства Літоўскае паміж там прадстаўнікамі розных народаў. Ну, мы можам казаць, што Ян Длугаш і іншыя гісторыкі ўжо пазнейшыя, і польскія, літоўскія, беларускія, усе зыходзяцца на той лічбе, што было 40 харугваў з Вялікае княства Літоўскае. З беларускіх земляў было 28 харугваў, 8 харугваў было з украінскіх земляў і сучасных літоўскіх земляў 4 харугвы. Ну, то можете так уявіць сабе прапорцыю 28, 8 і 4. То бок, безумоўна, мы гэта пачатак 15 стагоддзя. Мы можам сказаць нават з гэтага, што Вялікае княства Літоўскае гэта наша гісторыя. Мы не кажам, што это выключна нашай, толькі наша гісторыя, але гэта наша гісторыя. І ў гэтым сэнсе мы таксама былі суб'ектныя. У часе падзелаў Рэчы Паспалітай землі Вялікае княства Літоўскага, ну, то бок Беларусь сучасная, была далучана да Расійскай імперіі. І у Расійскай імперіі тут ужо не было аўтаноміі такой, аднак фармавалася беларуская нацыя. І вось ёсць там цэлыя навуковыя даследаванні пра фармаванне беларускай нацыі. Вось нацыянальныя працэсы яны ішлі. Пра Яна Баршчэўскага мы размаўлялі там пра Владзіслава Сыракомлю, пра Францішка Багушевіча, пра нашу Ніву, газету, якая выходзіла ў пачатку 20 стагоддзя. Тут ужо беларуская ўжо нацыянальная суб'ектнасць узнікае. Не было дзяржаўнай суб'ектнасці, але была нацыянальная суб'ектнасць. Што атрымалася ў 1918 годзе, ўтварылася Беларуская народная рэспубліка і была абвешчана незалежнасць. У 1919 годзе Савецкая сацыялістычная рэспубліка Беларусі. У складзе Савецкага Саюзу існавала аўтаномія. Ось БССР это была беларуская аўтаномія, а ў 1991 годзе і незалежная рэспубліка Беларусь. Таму казаць пра тое, што ось пастаянна мы былі пад кімсьці, гэта не зусім правільна. Па-першае, абсалютную большасць сваёй гісторыі мы мелі не толькі народную, але і дзяржаўную суб'ектнасць, але нават калі ўжо дзяржаўнай суб'ектнасці ў нас пэўны час не было, то мы мелі нацыянальную суб'ектнасць. Калі казаць пра гісторыю Беларусі, то мы пастаянна стваралі свой народ, сваю культуру, сваю мову, мы яе ўдасканальвалі, і мы пастаянна былі суб'ектам гісторыі. Ці ў якасці арыстакратычнай дзяржавы, там як Полацкае княства, ці ў якасці вялікай еўрапейскай дзяржавы, як Вялікае княства Літоўскае, ці ў якасці еўрапейскай нацыі.
пашыраная ў пэўных колах думка, што беларусы былі пастаянна пад кімсьці, яна не вытрымлівае гістарычнай крытыкі. У сэнсе, так не было. Гэта неправільны гістарычны такі падыход. Мы нічым не адрозніваемся ад іншых еўрапейскіх народаў, якія таксама фармавалі свае дзяржавы. У некаторы момант яны гублялі сваю дзяржаўнасць, але пастаянна імкнуліся захоўваць сваю нацыянальную суб'ектнасць. І пастаянна для нашых продкаў была каштоўная наша культура, наша мова, наша гісторыя. І в гэтым сэнсе мы такі нармальны, цэнтральны ці ўсходнееўрапейскі народ, які адрозніваецца ад іншых, але мае вельмі шмат супольных рысаў з іншымі народамі. Другое пытанне, пра якое я бы сёння хацеў пагаварыць, гэта пра такі канфесійны чыннік. Было шмат пытанняў, калі мы гаварылі пра Янку Купалу, некаторыя нават так ставілі пытанне востра, чаму псеўдонім Янка Купала менавіта паходзіць ад Яна Хрысціцеля. Ці там іншыя казалі, а чаму вы, кажучы пра Яна Хрысціцеля ў выпуску, прысвечанаму менавіта прароку Яну Хрысціцелю, чаму вы не закранулі паганства і гэтак далей. Гэта суадносіны паміж хрысціянствам і паганствам, і яны выклікалі, прынамсі, на той момант выклікалі цікавасць. Але я думаю, што яны вельмі актуальныя і да сённяшняга часу. Тут трэба сказаць, што гістарычна пра такую паганскую гісторыю Беларусі мы ведаем вельмі няшмат. Таму што, у прынцыпе, усе гэтыя асноўныя паганскі такі пантэон, гэта, скажем, вядомы з 19 стагоддзя толькі. У старажытных летапісах мы вельмі мала звестак сустракаем пра тое, што было да хрысціянства. Зноў жа, калі звярнуцца да Бібліі, то мы, а Біблія гэта ўсё ж аснова еўрапейскай культуры. Абсалютная большасць еўрапейскіх культурных пластоў звязана з Бібліяй. Калі не браць антычнасць, хаця нават у антычнасці ўжо былі першыя хрысціянскія цэрквы, ці там была эта юдэйская супольнасць. Таму Біблія, яна грунт гісторыі, грунт тоеснасці еўрапейскіх народаў, у тым ліку і беларускага народу, нашага народу, як адну з гэтых еўрапейскіх нацый, то мы пабачым, што было на пачатку. На пачатку людзі верылі ў аднаго Бога. То бок, калі мы кажам пра Адама і Еву, канешне, у іх былі адносіны з адным Богам. І гэта было натуральна для першых людзей. І толькі пасля грэхападзення, толькі калі пасля патопу ўтварылася шмат народаў, тады пашырылася шмат Божжа. На пачатку гэтак не было. Таму казаць пра першаснасць паганства, нават з гледзяча гістарычнага, таксама так можна крытыкаваць нават гэту тэорыю. Тое самае пра паганства ў гісторыі Беларусі. Мы, па-першае, што маем вельмі мала звестак пра гэта, а па-другое, што тыя тэмы, пра якія мы кажам, пра Яна Хрысціцеля і пра Янку Купалу, яны звязаныя менавіта з хрысціянствам, як з'явай такой, якая вельмі моцна паўплывала на нашу гісторыю. Калі мы кажам пра сутнасны стрыжань беларускай гісторыі, то мы павінны акрэсліць два такія найважнейшыя моманты. Першы момант, што культура, асвета, мова наша, яна звязана менавіта з хрысціянствам. Калі казаць, што князёўна Рагнеда яна прыняла хрысціянства, калі казаць пра Ефрасіню Полацкую, Кірылу Тураўскага, мы бачым ужо нават князь Усяслаў Полацкі, якога яшчэ называюць Усяслаў Чарадзей, ён збудаваў святую Сафію. То бок усё, што мы ведаем, уся гэты першасны наш культурны пласт, я ўжо не кажу пра Вялікае княства Літоўскае, пачатак мае хрысціянскі. І другі момант, што наша літаратура, культура, творы старажытнасці новага часу і нават да 20 стагоддзя, яны маюць вельмі шмат біблійных алюзіяў. То бок яны, як і творчасць іншых народаў, яны маюць такія біблійныя пласты. Адпаведная увага ім і надаецца. Што датычыцца Янкі Купалы і ягонага псеўдоніма, то мы можам сказаць, што, безумоўна, можна аспрэчваць этымалогію ягонага псеўдоніма, але калі мы паглядзім на ягоную творчасць, калі мы паглядзім на тое, што ён лічыў сваім пакліканнем, абудзіць народ, падрыхтаваць народ,
то мы прыйдзем цалкам да такой біблійнай аналогіі. І гэта аналогія, яна вельмі моцна ўпісваецца, таму што Ян Прадвеснік ці Ян Хрысціцель, ён клікаў таксама народ да пакаяння і збіраў вакол сябе вялікія натоўпы людзей, так апісана ў Евангеліі, якія прыходзілі да яго хрысціцца, і якім ён прамаўляў пра грахі народу і прамаўляў пра тое, што патрэбна пакаяцца, каб адрадзіцца, таму што ідзе вельмі хутка набліжаецца Месія Ісус Христос. Янка Купала, абсалютна ён будзіў народ, казаў, што трэба прачынацца. Ёсць шэраг яго вершаў, асабліва верш прарок пра гэта, верш «А хто там ідзе?», агромністай такой грамадзе беларусы, верш там «Ворагам беларушчыны». Іншыя ягоныя творы, яны пакліканы абудзіць народ. Абудзіць для чаго? Каб стварыць сваю уласную дзяржаву, ці больш дакладна нават не стварыць, а адрадзіць яе, узняць з такога дзяржаўнага нябыту да уласнага гаспадарственнага, той мовай кажучы, бытавання. І в гэтым сэнсе, мне здаецца, яна абгрунтавана. Мяне пыталіся, дзе гэта апублікавана, я апублікоўваў такі артыкул у часопісе «Полымя», выступаў з гэтай версіяй на навуковых канферэнцыях, і ў прынцыпе, ад калегаў я не чуў такіх сур'ёзных пярэчанняў. Таму што, калі казаць пра рэальны пераклад, літаральны больш дакладна, прабачце, Янка Купала, то гэта і будзе Ян Хрысціцель, ці Ян Прадвеснік, прарок, які быў перед Ісусам Христом. Таму вось пра гэта патрэбна сказаць. Другі момант у блоку канфесійных пытанняў гэта 16 стагоддзя залаты век Беларусі, 16 стагоддзя гэта час найбольшага нашага ўздыму, час найвялікшых герояў, але чаму вы звязваеце гэта з пратэстантызмам? Па-першае, што такое пратэстантызм, што такое рэфармацыя? Мы павінны сказаць таксама некалькі важных рэчаў. Па-першае, што рэфармацыя гэта не толькі беларуская, гэта агульнаеўрапейская з'ява. І, безумоўна, гэта з'ява, якая перамяніла ўсю гісторыю свету. Фактычна, гэта перамены ў сусветнай гісторыі. І скончылася сярэднявечча і пачаўся новы час. Чаму, якім чынам яна перамяніла? Мы можам сказаць, што вось Мартин Лютер, Жан Кальвін, Францыск Скарына наш, Мікалай Радзівіл Чорны, Сымон Будны, яны ўсе думалі прыкладна пра адно і тое ж, што хрысціянства, якое за часы сярэднявечча яно адышло ад тых стандартаў, якія былі закладзены ў Бібліі яшчэ ў эпоху антычнасці, таму што вось новы запавед гэта напісана ў эпоху антычнасці, яно павінна быць адроджана. І калі мы паглядзім таксама на вялікую колькасць дзеячоў эпохі адраджэння італійскага, то яны таксама звярталіся да антычнасці і казалі, што вось там вельмі добрыя ўзоры для пераймання. І рэфарматары таксама звярнуліся да тых узораў і сказалі, што каб неяк абнавіць жыццё, адрадзіць, нам трэба дыскусія, нам трэба размова, нам трэба нешта перамяніць у сваім жыцці, згледзячы таго, што і царква, і грамадства яны знаходзяцца ў пэўным крызісе. І Мартин Лютер, напрыклад, у пачатку 16 стагоддзя ён звярнуў увагу на тое, што найважнейшы момант, які спрычыніўся да крызісу хрысціянства, гэта тое, што хрысціянства перастала выконваць тое пакліканне, якое закладаў яшчэ Ісус Христос і апосталы. І таму зноў жа рэфарматары, як і гуманісты, кажуць, трэба звярнуцца вось да антычнасці, трэба звярнуцца да таго часу. І рэфармацыя гэта нармальна такое агульнаеўрапейскае рэчышча пераменаў. І што яно дало? Яно дало вельмі шмат. Вось зварот да гэтай першаснай царквы, ён выклікаў вялікі імпэт у людзей увогуле вучыцца. Рэфармацыя гэта час школаў, гэта час адукацыі, час навукі. Навука, у першую чаргу гуманітарная, яна дала падставы, дала грунт для такіх вялікіх агульнаграмадскіх дыскусіяў. Якім шляхам развівацца, якім шляхам будаваць нацыянальную тоеснасць, якім шляхам будаваць сваю дзяржаву і гэтак далей. Гэта разняволіла ініцыятыву, як мы бы сёння сказалі, народных масаў, што вялікая частка народу, якая раней была проста па-за грамадскім жыццём, яна ўключылася ў гэта грамадскае жыццё, і у Вялікім княстве Літоўскім пачалося стварэнне вось той дзяржавы, якая і была
у 16 стагоддзі правовой дзяржавы. 3 рэдакцыі статута, пастаянна нешта ўдасканалівалася, пастаянна вось гэтыя былі соймы, на якіх абмяркоўвалася, на якіх вырашалася. Тая самая эканоміка, вось валочная памера, нешта ўдасканалівалася. Тыя ж самыя друкарні, якія выпускалі безліч палемічнай літаратуры, прытым і пратэстанцкай, і каталіцкай, і праваслаўнай, усе канфесіі яны ў гэтым удзельнічалі. І прытым усе канфесіі ў гэтым сумоўі яны мелі аднолькавы роўны статус ужо з 1563 году. І гэта, безумоўна, сучаснікі тых падзеяў яны і называюць залатым векам, што кожны мог самарэалізавацца. Мы не кажам, што там былі найвялікшыя дасягненні ў эканоміцы, напрыклад, ці там нейкія магутнасць была дзяржавы, яна прывітаўце была ў 15 стагоддзі. Самы пік магутнасці Вялікага княства Літоўскага ў 16 стагоддзі гэта не было, наадварот. Ведаем пра войны, пра страту вялікіх тэрыторыяў, але вось гэта пытанне самарэалізацыі, самаўдасканалення, і пры тым, што ў Вялікае княства Літоўскае прыязджала вялікая колькасць імігрантаў, пры тым, што з Італіі прыязджалі, з Францыі, людзі, якія ўцякалі ад пераследаванняў, якія былі ў час рэлігійных войнаў вось на захадзе Еўропы. І таксама ў 17 стагоддзі прыязджалі ўжо з маскоўскай дзяржавы. Гэта ўсё кажа пра тое, што звязаны залаты век Беларусі з рэфармацыяй, бо без рэфармацыі такой бы сітуацыі проста не было. Яе не было да гэтага, і яе не было пасля гэтага, калі перамагла контррэфармацыя. Контррэфармацыя перамагла ўжо ў самым канцы 16, пачатку 17 стагоддзя. Эпоха скончылася. Не стала таго залатога веку. Таму, от як гісторыкі проста паўтараюць тэзіс сучаснікаў тых падзеяў другой паловы 16 і пачатку 17 стагоддзя. І таму я, конечно, непасрэдна звязываю залаты век Беларусі з рэфармацыяй, бо без гэтага яно просто гістарычна будзе неапраўдана. Найвялікшыя дасягненні там у кнігадруку, у біблійных перакладах і так далей, таксама непасрэдна звязаныя з рэфармацыяй. Таму што рэфармацыя наставіць Біблію на чале грамадскага, і прыватнага жыцця. Кожны адукаваны чалавек, ён знаёмы з біблійным тэкстам, ён робіць для сябе высновы, выпрацоўвае пэўны стыль паводзінаў, стыль разумення таго, што чалавек ён не ёсць такі канечны чалавек, у тым сэнсе, што кожны чалавек нават пасля фізічнай смерці, і гэта самым галоўным чынам пасля фізічнай смерці чакае вечнасць. І дзе будзе чалавек у вечнасці? Ён будзе з Богам ці ён будзе ў пекле? І вось гэта пытанні, якія дыскутаваліся вельмі шырока. Як і што, як можна атрымаць збаўленне, як можна яго не страціць. Вось гэта збаўленне ў вечнасці. Таму вось рэфармацыя. Мы кажам, рэфармацыя, залаты век, яны непасрэдна звязаны. Яшчэ адзін блок пытанняў, пра які бы я хацеў зараз сёння менавіта паразмаўляць, гэта пытанні датычныя нашай мовы. У Вялікім княстве Літоўскім гэта была руская мова, вось на ёй размаўлялі. Пасля шляхта стала паланізавацца, і большасць шляхты размаўляла па-польску, там той самы Адам Міцкевіч абсалютна ўсе творы вядомыя на сёння напісаў па-польску і так далей. Але беларуская літаратура такая, яна у сучасным значэнні, сучасна нарадзілася там у 19 стагоддзі. Трэба сказаць, што, па-першае, гэта не зусім так. Рысы беларускай мовы, яны яшчэ з 13 стагоддзя назіраюцца. Вось у 1227 годзе у Смаленскай праўдзе, вось у дамове полацку з Рыгай і Готскім берагам. Рысы беларускай мовы таксама вось на гэтых берасцяных граматах, якія датычныя там 13-12 нават стагоддзя, там былі ўжо беларускія адметнасці. Значыць, мы можам сказаць, што народ ён карыстаўся тады беларускай мовай, ці там старабеларускай мовай больш правільна, і ён карыстаўся на працягу вось гэтага перыяду. І я ўжо казаў пра мову рускую, я не буду паўтарацца, вось мову, на якую пераклаў з Карына, але сапраўды, калі мы кажам пра часы 17 стагоддзя, часы вось якраз контррэфармацыі, тут былася паланізацыя беларускай шляхты. Беларуская шляхта, яна пераходзіла на польскую мову, масава пераходзіла, гэта была самапаланізацыя у некаторым сэнсе, у некаторых аспектах гэта было выклікана такімі
падзеямі як імкненне быць больш падобным там, і пераняць узор з Польшчы. У некаторых выпадках гэта быў такі моцны ўплыў польскай культуры, але гэта факт. Гэта калі мы кажам пра такую агульнапісьмовую мову. Але калі мы кажам, напрыклад, пра жыццё мяшчанаў, месцічаў, калі мы кажам пра жыццё уніяцкіх святароў, калі мы кажам пра сялянаў, тым больш, то мы павінны сказаць, што беларуская мова ці старая беларуская мова, яна ніколі не знікала, яна заўсёды была. І вось калі ўзнікла эпоха рамантызму, а рамантызм гэта ўжо пачатак 19 стагоддзя, то многія з тых колаў філаматаў філарэтам, дзе быў і Адам Міцкевіч, такія як, напрыклад, Ян Чачот, яны звярталіся ўжо да беларускай мовы. І яны ўжо пайшлі туды ў народ і атаясамлівалі сябе з гэтым народам і з гэтай мовай. Сам Адам Міцкевіч, ён пісаў менавіта пра беларускую мову, ён называў яе беларускай мовай, на якой размаўляе до 10 мільёнаў чалавек, якая вельмі добра распрацаваная, на якой размаўлялі вялікія князі літоўскія. Ён казаў гэта ў Калеж де Франс у 1840 годзе. Нават калі такая была вонкавая моўная паланізацыя, то пад пластом гэтай, ці пад плітой гэтай паланізацыі ўсё адно была беларуска-моўная стыхія. І, канешне, паланізацыя не можа лічыцца такім, ці сама паланізацыя прагрэсіўнай з'явай. Гэта быў вынік пэўных такіх працэсаў. І таму спатрэбілася адраджэнне мовы, адраджэнне культуры. Але калі казаць ужо пра 19 стагоддзя, то мы ўжо бачым, што тут гэтыя працэсы адбываліся. Таму беларуская мова, яна перажывала розныя перыяды, але яна існавала заўсёды ў грамадстве, і гэтай мовай карысталася вялікая частка беларускага народу. Груба кажучы, што беларуская мова, яна ніколі не памірала, не то, што там было, што цалкам была вынішчана, і яе даводзілася адраджаць з нуля, там, фактычна. Такога не было, і мы бачым, што ў 20 стагоддзі ўвогуле пачаўся рэнесанс. Прычым рэнесанс ён ахапіў і савецкую Беларусь, і заходнюю Беларусь у нейкім сэнсе, асабліва ў 20-е гады, ўжо менш, можна сказаць, пра 30-е гады. Мы можам казаць пра 90-е гады 20-го стагоддзя. І цяпер таксама гэты працэс з'яўляецца часткай гістарычнага працэсу. Безумоўна, тут пытанне назвы, як мова развівалася ў розныя перыяды свае. Магчыма, мы прысвецім гэтаму асобны выпуск, каб ужо пагаварыць пра назву той мовы, якую мы сёння называем беларуская мова. А яшчэ адно важнае пытанне, можа быць, апошняе, пра якое я бы сёння хацеў пагаварыць і на якое звярнуць нашу ўвагу, гэта пытанне ўтварэння Вялікае княства Літоўскага. Ёсць сапраўды некалькі канцэпцыяў. Можа быць, мы калі-небудзь пагаворым і параўнаем гэтыя канцэпцыі. Ёсць некалькі падыходаў, мала гістарычных крыніцаў, не так дастаткова рознага кшталту гістарычных дакументаў, каб адказаць на пытанні так, не з гранічнай дакладнасцю. Усё адно застанецца дыяпазон для інтэрпрэтацыяў. І гэта нармальна. Гэта нармальна для гістарычнай навукі, таму што ёсць там пытанні, якія там у заходнееўрапейскай гісторыі датычныя Францыі, Нямецчыны, і ангельшчыны, там розныя плямёны былі, там англы, саксы і так далей. Франкі былі, лангабарды, як там з іх усё ўтваралася, якія былі паміж імі адносіны. Таксама ёсць пытанні. Ёсць пытанні ў гісторыі Вялікага княства Літоўскага. І казаць, што было так, а не так, мы можам на сённяшні перыяд. Заўтра будуць адкрывацца новыя факты, заўтра будуць новыя канцэпцыі прадстаўляцца, і гэта нармальны такі і цікавы гістарычны перыяд. І гэта не азначае, што мы павінны прыватызаваць усю гісторыю ці аддаваць усю гісторыю. Мы павінны быць у гэтай гісторыі, мы павінны разумець, што эта гісторыя тычыцца гісторыі нашых продкаў. А нашы продкі былі стваральнікамі
Великага княства Літоўскага ці аднымі са стваральнікаў Великага княства Літоўскага. Таму адкінуць гэту гісторыю мы не можам. Мы павінны даследаваць, спазнаваць, павінны спрачацца, пагаджацца ці не пагаджацца, мець тую ці іншую думку, казаць, што вось сёння мы дадзім 100% дакладны адказ з майго гледзяшча немагчыма. Але мы будзем імкнуцца паказваць розныя пазіцыі, розныя канцэпцыі, розныя падыходы да гэтай тэмы, каб у нас з вами склалася больш-менш аб'ектыўная карціна. Великае княства Літоўскае — гэта адзін з такіх вось кутніх камянёў увогуле нашай гісторыі. Калі забраць Великае княства Літоўскае з гісторыі Беларусі, то грэх супраць гістарычнай праўды. Гэта неправільна так рабіць. Таму мы будзем трымацца гэтай такой канвы і будзем гэта даследаваць. Ну, таксама, калі узнікнуць пытанні па адказах на пытанні, таксама, можа быць, у пэўны час мы звернемся, і думаю, што праз нейкі час мы звернемся, можа быць, да канкрэтных пытанняў і паспрабуем адказаць. Там датычна пытання нейкіх персаналіяў, нейкіх асобаў, нешта ўдакладніць, дзе там тыя ці іншыя музейныя экспанаты знаходзяцца, дзе там вандраваў там Касцюшка і гэтак далей. Усе гэтыя пытанні мы паспрабуем неяк акрэсліць у адным з наступных нашых выпускаў. Сёння хачу яшчэ раз падзякаваць за вашу увагу, за вашы рэакцыі, за каментары і сказаць, што сапраўды наша гісторыя вельмі багатая, вельмі дзівосная, і яна паступова адкрывае нам свае скарбы. Таму будзем вандраваць па яе прасторах, па яе лабірынтах. Дзякуй за ўвагу.